He's playing some games, the worst he recalls. He's gonna find out which one sucked the most balls. The angry video game nerd is here. Oh, he's making a list and checking it twice. He's gonna go home and eat chicken and rice. The angry video game nerd is here. He hates the games that stink. He knows which games to break. He just might even hate them all, 'cause he's mad for fucking sake. You better watch out, don't give these games a try. You better not play them, he's telling you why. The angry video game nerd is here. Я тут, каб пагаварыць пра серыю гульняў, якія грунтуюцца на гісторыі з Бібліі. Усе ў дзіўных, крывых картрыджах для сістэм Nintendo, але без аніякага нінтэндаўскага ўхвалення. Як вось гэтае, напрыклад, Bible Adventures. Вы б хацелі купіць гэта? Гэты дзіўны, блакітны картрыдж, зроблены хрысціянскай гульнявой кампаніяй, якая стварае неліцэнзійныя гульні для Nintendo. Давайце паглядзім на гэта. Выдатна, тут 3 гульні ў адной. Тут Ноэ Каўчэг, Немаўля Маісей і Давід і Галіяф. Давайце спачатку Ноэ Каўчэг. Ну, тут Ной. Рухаецца даволі шпарка для дзеда. Місія сабраць жывёл у каўчэг. А чмурэць, проста падпіраеш іх? Так Ной рабіў? Ён рабіў усё гэта сам, падымаючы жывёл, заносячы іх у каўчэг? Ну, згодна з Bible Adventures, так гэта і было. Значыцца, тут вы выкідваеце гэтых выблеткаў. Проста прыносіце іх да дзвярэй і дазваляеце гэтым гаўнюкам тут бегаць. У вас ёсць спіс жывёл, якія патрэбны, таму гэта даволі лёгка. Схадзі, адшукай яшчэ, прынесі сюды. Весела, праўда? Я проста не магу змірыцца. Ён дзед, ён не толькі падымае жывёл. Ён падымае іх над галавой. Гэта нават не запавольвае яго. Як такі стары дзед можа быць настолькі моцным? Вы калісьці спрабавалі падняць каня? Гэта не так проста. Што за срань, яшчэ і каня з быком? Або, курва, конь, карова і 2 быкі? Што за ябаная срань? Ну і настолькі халера моцны, што Халку становіцца сорамна за сябе. І бедныя істоты, яны настолькі напужаныя да ўсрачкі, што нават не спрабуюць збегчы. Ной мужик, ніхто на яго не вылузваецца. Нават Чак Норрис. Адзіныя жывёлы, якія маюць яйцы, каб адбівацца, гэта свінні. Стой! Чёртава свіння. Я ўсяго спрабую забраць цябе ў каўчэг. Будзе потоп, ты што, хочаш памерці? Ладно, ўсё, як хочаш. Дык што рабіць? Бярэш гэтае, невядома што, і проста збіваеш гэтым таго вырадка. А, так табе, сука! Цяпер я схапіў цябе. Ты адпраўляешся на каўчэг прыпізнуты. Ненавіжу гэтых свіней, але таксама ненавіжу быкоў. Яны звальваюцца кожны раз, калі скокаеш, таму трэба падбіраць іх ізноў. Малпы таксама моцна раздражняюць. Часам трэба іх пераследаваць па ўсім узроўні. Якое відовішча. Глядзіце, дзед караскаецца па дрэве ў пагоні за малпамі. Даволі недарэчна. Сраная малпа, вярніся! Зараз ты атрымаеш. А, як табе, бляскі прымат? Ты адправіўся на каўчэг. Яшчэ адна вельмі цудоўная рэч Ной, што ён можа так шпарка бегаць. Ён насамрэч можа абагнаць экран, што вельмі раздражняе, бо немагчыма ўбачыць, куды ідзеш, таму трэба спыняцца проста, каб даць экрану дагнаць. Яшчэ адна прыкмета паганага геймдызайну. Цяпер выглядае, што ў нас усе жывёлы, акрамя змеяў. Значыць, гэта будзе мудрагеліста, так? Схапіць іх немагчыма. Таму давайце падымем гэту рэч і паспрабуем збіць іх. Ну, я магу збіць іх, але калі не лаўлю іх, то яны знікаюць. Злавіць іх таксама не магу. Халера! Як узяць гэтых чортавых змеяў? Ведаеце што? Я спрабую ўзяць не тых змей. Але як можна мяне вінаваціць? Гэта першыя змеі, якіх бачны ў гульні. Вось, паглядзіце, я заходжу ў пячору, і гэта вельмі раздражняе. Каб караскацца па сценах, трэба скокаць і ціснуць кнопку А ў ідэальны момант. Пасля, як толькі дабярэшся да вяршыні, то трымай. Вось твае змеі. То бок гэта сапраўдныя змеі, якіх трэба забраць. Не тыя, што на дрэвах. Яны для адцягнення ўвагі. Чэлендж гэта адно. Але навошта гульня, курва, спрабуе падмануць мяне? Значыць, не падбірай змеяў, якіх ты бачыш першымі, калі вандруеш. Дайдзі да дзікай здагадкі. Забрацца праз пячору, пакуль не знойдзеш сапраўдных. Нахуй гэту гульню.
Дык лишь гэта было пагана? Гульня, дзе збіраеце кучу аб'ектаў, каб прынесці на борт? Як гэта можа быць горш? Просто глядзіце. Наша наступная гульня — немаўля Маісей. Добра, значыць, мэта гульні — дабрацца да канца ўзроўня, несучы немаўля Маісея. Вось гэта сапраўды раздражняе, бо пакуль нясеш яго, няма магчымасці абараняць сябе ад усяго, што спрабуюць цябе забіць. Я сапраўды маю на ўвазе ўсё. Калі салдаты хапаюць немаўля Маісея, яны кідаюць яго ў ваду. Што за паскуды? І што з гэтай тэмай цягання рэчаў? Выглядае, што гэта садрана з Super Mario Bros. 2. Нават графіка крыху нагадвае мне гэта. Акрамя гэтых шакаладных катоў. Кажучы пра цяганне рэчаў, глядзіце, як шмат яна можа збіраць. Што гэта за карціна? Мама Маісея, якая нясе немаўля Маісея, які нясе сыр, які нясе хлопца, які нясе дзіду? Ніколі не думаў, што пабачу такое. Сцеражэцеся чорных месцаў. Калі скокнеце праз іх, то зваліце ў ваду і памраце. Воу! Або тое, або, мяркую, яны стрэльнуць немаўлём Маісеем у неба. Што адбываецца? Гэта гульня гаўно. Боже, як раздражняе. Адзіны спосаб хоць неяк павесяліцца, гэта кінуць немаўля Маісея ў ваду і пайсці вадраваць па ўзроўні без яго. Гэта дзіўная гульня. У якой іншай гульні вы маглі б сказаць: я толькі што кінуў немаўля Маісея ў ваду. Чамусь я не магу перастаць казаць немаўля Маісей. Немаўля Маісей, немаўля Маісей. Калі скончыце ўзровень, то гульня скажа: добрая праца, але ты забыўся на немаўля Маісея. Я не забыўся на яго, я проста не хацеў яго. Но засталася толькі адна гавёная гульня — Давід і Галіяф. Ну, вандруеш і збіраеш ягнятак. Ага, здзіўленыя? Задача — прынесці 4 ягняці гэтай стрэлцы, якая міргае, каб прайсці на наступны ўзровень. Арыгінальнасць проста ашаламляе. І ведаеце што? Ва ўсіх 3 гульнях адна і тая ж музыка. Вам больш падабалася б слухаць, як ваша адзінае дзіцяці ванітуе да смерці. Менавіта так, як яно задыхаецца ад уласных ванітаў. Гэта мерзотна, я выбачаюся. Гэтых ягнят цяжка насіць, асабліва калі спрабуеце прайсці каля льва. Гэты леў ненавідзіць ягнят і любога, хто іх носіць. Аднак, калі прайсці каля яго без ягняці, яму насраць. Я магу нават падняць льва, і яму будзе ўсё адно. Ага, паспрабуйце гэта ў жыцці. Падыміце льва і паглядзіце, што здарыцца. І пакуль робіце гэта, паспрабуйце ляснуць льву па яйцах. Ага, правам па сраных яйцах. Нават можаце скарыстацца жолудам, каб вырубіць льва. Чорт! Я б не хацеў, каб у мяне прыляцеў такі жолуд. Гэтыя львы ябаныя слабакі. Што? Што здарылася? Вы бачылі гэта? Гэты леў толькі што зваліўся. І зрабіў гэта адначасова з вавёркай. Дык хто іх абаіх вырубіў? Ну, давайце паглядзім на рэплэй і ўбачым, што здарылася. Вось, мы бачым, як вавёрка кідае жолуд. Ён крукае па льву. Бам! Цяпер давайце крыху адматаем. Прама перад тым, як па ім трапляе, іншая вавёрка кідае жолуд, які ляцець прама ўніз. І бам! Яна вырубіла сябе ўласным жолудам. Тупая паскуда. Карацей, пашлі збіраць ягнят. Мне падабаюцца іх гукавыя эфекты. Бэ! Давай, сраны баран, я не збіраюся шкодзіць табе. Ідзі сюды. Давай, ідзі сюды. Нахуй гэта. Адчуваю сябе дурным дэбілам, які без прычыны ганяецца за гэтымі баранамі. Самае вясёлае ў гульні, што атрымаў, гэта назіранне за гэтай дзіўнай вавёркай. Кажу вам, гэтая вавёрка робіць нейкую дзіўную хрень. Спачатку яна спіць, пасля бяжыць уверх і над дрэвам і, божух, глядзіце! Гэта лятучая вавёрка. Ці яна, тыпу, караскаецца па небе? Куды яна падзелася? А, вось яна! Вау, распрацоўшчыкі былі пад наркатой, калі рабілі гэтую гульню. Пасля ў гульні атрымліваеце зброю. Нейкі вогненны шар ці падобнае, не ведаю, але ён гаўно. Прама як камень у пятніцы 13-го. Ён пралятае над усім, па чым вы спрабуеце патрапіць. Што добрага ў зброі, якая не можа трапіць прама? Тыпу ён спецыяльна пазбягае вашай цэлі. Што за кавалак гаўна?
Я разумею, што даволі паганы ў гэтым, але пакуль не пагуляеце ў гэта, то не будзеце ўяўляць, наколькі, сука, паганае тут кіраванне. Адчуваецца проста слізкім. І адчуванне, што трэба прыкладаць намаганні ва ўсім, што робіш. Але ад гэтага толькі тыпу занадта высока скокаеш, або занадта нізка спрабуеш не скокаць высока. Таксама не дапамагае тое, што тут падаюць усе гэтыя камені. І ў канцы, калі я дабіраюся сюды, яно нават таго не вартае, бо няма куды ісці. Я нават не магу зайсці ў гэтыя пячоры. Досыць гэтага гаўна. Ну, гэта Bible Adventures. Думалі, гэта было дзіўна? Тады пачакайце, пакуль убачыце Bible Buffet. Так, Bible Buffet. Калі ўпершыню пачуў назву, то проста не зразумеў яе. Адзіная здагадка, што неяк звязана з ежай і Бібліяй. І ведаеце што? Я апынуўся на полууправы. Гульня дакладна звязаная з ежай, але няма ніякіх узгадак чагосьці з Бібліі, ані дзе ва ўсёй гульні. На што я гляджу? Гэта настольная гульня? Па факце гульня садраная з Candyland. Просто паглядзіце. Розныя ежавыя тэрыторыі, як бульбяная зямля, зямля барбекю, зямля піцы, дэсертная зямля. Божа мой, яно размаўляе. Ну, круціце кола і рухаецеся, як у любой настольнай гульні. Пасля трэба гуляць у гэтыя дзіўныя міні-гульні, якія нечым нагадваюць гульню на атары. Гукавыя эфекты класічныя. І дакладна больш нагадваюць Attack of the Killer Tomatoes, чым Біблію. Значыць, закладваеце ўсе гэтыя выбуховыя бліны, якія ўсё зрываюць. Лічу, што гэта павінны быць бочкі з палівам ці падобным, але ўсё астатняе гэта нейкая ежа, таму я проста буду зваць іх выбуховымі блінамі. Тут усё дзіўнае. Гэта таксама можа быць чым заўгодна. Паглядзіце на ўсё тое, што спрабуе забіць мяне. Смажаная бульба, піца і свіныя адбіўныя, бутэлькі, кавуны, ражкі марозіва, кубікі льду і банкі, здаецца, газіроўка, які вылазіць з аўтамата. Вось, снежная баба. Глядзіце. Я збіраюся ўзарваць ёй галаву. Так, гэта снежнай бабе гамон. Я проста запіхнуў гэту рэч у выхад. Але няма магчымасці яе дастаць. Таму цяпер я запакаваў сабе выхад з узроўню. І мае адзіныя выбары зараз перазапусціць гульню або забіцца. Час ад часу атрымліваеце тэст. Так ці не? Мяркую так. Так ці не? Мяркую не. Чаму халера я гадаю? Мне б дапамагло, калі б я бачыў пытанні. Ведаеце, дзе яны? Яны ў дапаможніку. Таму, калі ў вас няма дапаможніка, а толькі гэтая ябаная гульня, вы не даведаецеся, якія тут пытанні. Дык у чым праблема напісаць пытанні на экране? Чаму яны не зрабілі гэтага? Пра што яны думалі? Гэты голас проста шалёны. Я не ведаю, што за ён, але ён не гучыць да месца. Не тое, каб штосьці тут да месца, але я не ведаю. Настолькі рэдка чуеш такі чысты голас у гульні на Nintendo. Але мяркую, таксама рэдка на Nintendo ўбачыш гульню па Бібліі, дзе няма адсылак да Бібліі, якая нагадвае гульню на атары, якая ўся пра ежу, якая спрабуе забіць вас. Яшчэ і садраная з застольнай гульні, з тэстамі, на якія не можаш адказаць. І калі гэта гульня па Бібліі, чаму ўзрываеш галаву снежнай бабе? Што здарылася з «Не забі»? Калі ласка, хтосьці, скажыце мне, ува што я халера гуляю. Мне крыху падабаецца, але трэба выключыць, пакуль я не звар'яцеў. Таму давайце пагуляем у іншую гульню па Бібліі. Гэта Book of Genesis, на Sega Genesis і ў яе саундтрэку Genesis. Я проста прыдумаў яе. Але давайце пяройдзем да Super Nintendo і паглядзім на гэту гульню, якую я не прыдумаў. Я б не змог прыдумаць штосьці напалу такое ж вар'яцкае, калі б паспрабаваў. Гэта Super Noah's Ark 3D. Таксама яе называюць Super 3D Noah's Ark. Праз тое, што так напісана на галоўным экране. Дык хто яго ведае? Клічце, як падабаецца. Клічце я Super 3D ебаныя бздуны, калі хочаце. Я ведаю, што гэта дзіўна, але дзіва насамрэч пачынаецца з картрыджа. Як бачыце, яна не падобная да ніводнай гульні на Super Nintendo, якую вы бачылі. Па факце, яна нават не выглядае як гульня. Падобная больш да Game Genie. У той час, упэўнены, Nintendo прынялі да ўвагі, што Wisdom 3 рабілі гэтыя гульні па Бібліі на ейныя сістэмы без дазволу. Таму, на маю думку, калі выйшла Super Nintendo, яны паставілі новы чып блакіроўкі ўнутры сістэмы, які дазваляў працаваць толькі гульнямі, якія ліцэнзавала Nintendo. Дык як шмат гульняў выйшла на Super Nintendo без ліцэнзіі Nintendo? Ну, толькі адна, і яна знайшла шлях. Пасля падключэння афіцыйнай гульні для Super Nintendo зверху, яна перазапісвае чып блакіроўкі, і вы можаце гуляць у яе. Пытанне ў тым, ці захацелі б вы. Ну, насамрэч так захацелі б.
У якім іншым шутары ад першай асобы вы гуляеце за Ноя? Сапраўды не верыцца, што гэтая гульня існуе. Але, здаецца, гэта факт, бо я гуляю ў гэта. Цяпер, ці падобна гэта да Wolfenstein 3D? Так, па факце гэта і ёсць Wolfenstein 3D. Нават нельга лічыць, што яна садраная з яго. Гэта тая ж курва гульня, але з Ноем. Замест таго, каб страляць па нацыстах, ён страляе па казлах. Усе ўзроўні дакладныя копіі, але самае вясёлае – гэта гісторыя вакол гульні, што id, кампанія, якая стварыла Wolfenstein і Doom, аддала ўласную гульню Wisdom 3, каб яны зрабілі з ёй гэта. Навошта? Ну, згодна чуткам, id злаваліся, што версія Wolfenstein на Super Nintendo уступала ПК-версіі, і што Nintendo, па факце, парэзалі яе, панізіўшы ўзровень гвалту і таксама змяніўшы шмат іншых рэчаў. Таму, в якасці жарту ці падобнага, і дадалі зыходны код Wisdom 3, каб паздзекавацца. Што вы бачыце зараз? Пачынаецца нейкая канспіралогія. Згодна з Бібліяй, Ной пасадзіў па пары кожнай жывёліны на каўчэг, правільна? Ну, згодна гульні, ён пасадзіў тут і цэлую кучу казлоў. І калі гэта недастаткова шалёна, то здагадайцеся, усе гэтыя казлы хочуць, каб Ной памёр. Чорт! Чаму іх так шмат і навошта іх страляць рагаткай? Я думаю, іх бы гэта яшчэ больш раззлавала. Я нават не бачу, чым па іх трэба страляць. Яно проста нябачнае. Павінна быць ежа, мяркую, але чаму ад гэтага жывёлы засынаюць? Ну, мяркую, Ной так моцна страляе ежы, што гэта збівае жывёлу непрытомнасць. Цяпер, што яшчэ больш дзіўнае, гэта то, як яны вас атакуюць. Яны проста, тыпу, бадаюць вас за кіламетр і трапляюць. Тыпу, як яны нават трапляюць? Паслухайце, якая вясёлая тут музыка. Вау, цудоўна. Усё, што трэба, гэта сапраўды бадзёрая музыка, якая грае побач з Ноем, якога забівае куча ебаных казлоў. На гэтым усё. Па дарозе сустракаюцца іншыя жывёлы, але вы зразумелі ідэю. Карацей, як мы пабачылі, кожная з гэтых біблейскіх гульняў штосьці адкульсьці здзірае. Проста ў якасці яшчэ аднаго прыкладу. Давайце паглядзім на Spiritual Warfare на Nintendo. Добра, з самага старту. Да чаго падобная гэта гульня? Некалькі падказак. Глядзіце, камера зверху, з кустамі і камянямі. Пачынайце з 3 сэрцікамі ў якасці здароўя. Трымайце 2 прадметы, заходзіце ў малую пячору і з кімсьці размаўляеце. І калі пераходзіце ў наступную зону, экран перасоўваецца. Тут квадратная лесвіца, а тут плыт. Вы спускаецеся па драбінах на шэрых каменных сценах, і калі пачынаеце гульню, вам трэба ўвесці імя. Ну, калі дагэтуль не можаце сказаць, што гэта за гульня, я напішу па літарах. Усё так. Зельда. Давайте паўтарым, добра? У Зельдзе у нас від зверху з кустамі і камянямі. Вы пачынаеце з 3 сэрцікамі ў якасці здароўя, трымайце 2 прадметы, заходзіце ў пячору і з кімсьці гаварыце, і калі пераходзіце ў наступную зону, экран перасоўваецца. Тут гэтыя квадратныя лесвіцы, спускаецеся па драбінах на шэрых каменных сценах, вось ваш плыт, і калі пачынаеце гульню, уводзіце імя. Якая бессаромная капірка. Ну, яны хаця б унеслі некалькі арыгінальных ідэй, тыпу часам, калі забіваеце ворагаў, вылятае д'ябал. І акрамя звычайных камянёў і кустоў ці дрэў, усё адно, яны выпадкова раскідалі ўсе гэтыя смеццевыя кантэйнеры. Тут той гэтай гульні і месца, сраны сметнік. Добра, згуляем яшчэ ў адну гульню. King of Kings. Ох, выдатна. Яшчэ 3 гульні. Курва. Хадзем у мудрецоў. Ну, вы на вярблюдзе. Па факце вы проста спрабуеце даехаць на вярблюдзе да канца ўзроўня. Сярод перашкод яшчарыцы, кактус, які вылазіць з-пад зямлі, лятучыя камяні, дзікабразы, якія страляюць іголкамі, пасткі, якія рухаюцца, і блокі, якія падаюць і аглушаюць вас. Прама як у Bible Adventures, кіраванне сапраўды няўдалае, але тут яно настолькі паганае, што амаль немагчыма гуляць. Значыць, кожны раз, як вы падбіраеце гэтыя скруткі, то яны прымушаюць адказваць на пытанні па Бібліі. Тыпу, як звалі маму Ісуса? Ну, тут Марыя. Цяпер, чаму гэтыя пытанні пасярод гульні? Тэсты не вясёлыя. Тэсты даюць адчуванне, што вы ў школе. Гульні вясёлыя. Тэсты не вясёлыя. Складзіце іх разам.
Таму вы, напэўна, проста захочаце гуляць у гульню, а не адказваць на пытанні, што будзе добрай нагодай проста ігнараваць скруткі. Але калі правільна адказваеце на пытанне, то атрымліваеце энергію, якую хочаце. Цяпер, тут шмат пытанняў з адказамі так ці не. Як толькі звыкаецеся з гэтым, то схіляйцеся не глядзець на словы так ці не, бо інстынктыўна дапускаеце, што так заўсёды на дне. Але не ў гэтай гульні. Яны мяняюцца месцамі, каб падмануць вас. Шмат разоў я выпадкова выбіраў не, калі збіраўся выбраць так. Тыпу, што не так з гэтым гаўном? Проста пакіньце як ёсць. Цяпер давайце паспрабуем палёт у Егіпет. Яна дрэнная. Добра, Ісус і храм. Апошняя, сука, гульня. Давайце скончым з гэтым. Добра, яшчэ адна капірка Super Mario Bros. 2, дзе вы скокаеце па бярвёнах, каб перайсці праз вадаспад. Ну, яны хаця б паднялі складанасць з гэтымі бярвёнамі, але гэта папросту раздражняе. У бярвён самая непастаянная заканамернасць. Часам вы скокаеце занадта рана, думаючы, што з'явіцца наступнае бярвяно, але яго няма. Проста каб падражніць вас, яно з'яўляецца знізу. Падымаючыся па вадаспадзе, каб застацца тут і паздзеквацца з вас. Іншым разам другое бярвяно з'яўляецца, але як толькі вы скокаеце на яго і чакаеце трэцяе, яго няма. Але, як апошні удар па яйцах, гульня кідае іншыя бярвёны, каб прымусіць думаць, што вы можаце ўратавацца і бяспечна заскочыць назад, каб паспрабаваць ізноў. Але не зусім. Графіка сапраўды заганная. Тыпу, звычайна вы ведаеце час для скокаў, як толькі вы бачыце, што над вадаспадам з'яўляецца бярвяно. Але часам яны з'яўляюцца ў выпадковых месцах, пра што ў вас недастаткова часу, каб адрэагаваць. Таксама, што адбываецца з колерамі неба? Выглядае як штосьці, што можаце ўбачыць, калі прымеце зашмат ЛСД. Больш сапраўды няма нічога вартага гульні, пра што можна сказаць. Яна проста гаўно, і мне ўжо проста невыносна ў яе гуляць. Я лепей адпярдолю дзікабраза і засуну сабе ў сраку кактус. Я лепей пахлёбаю гаўна, якое цячэ з ануса дзіка. Гэта проста куча гаўна, какашкавага па носу. На гэтым усё. Таму, вясёлых калядаў, шчаслівай ханукі, шчаслівай кванзы, з днём народзінаў Ісус. Усё адно, вясёлых свят. Пабачымся ў наступным годзе.